Беларусь заўсёды перажывала складаныя часы. І гэта нагадвае мне лёс маёй радзіны, лёс маёй сям'і. Моя бабуля верыла, што Беларусь будзе вольнай. Моя маці верыла і шмат рабіла дзеля гэтага. Я таксама веру. Верыць мая дачка, а сёння верыць у вольную Беларусь і моя унучка. Мяне натхняе моя праца, адукацыя, асвета, прамаванне, прасоўванне, навучанне беларускай культуры і літаратуры. Заўсёды літаратура і культура з'яўляліся самым пачаткам, калі гэта была беларуская мова, і яна гучала ўсюды. Трымае мяне на гэтым шляху. Гэта наша новае пакаленне, маладое пакаленне, дзеці і ўнукі. Менавіта ад іх залежыць, як мы будзем жыць далей. І ці будзе Беларусь вольнай, ці стане на вольнай, ці адбудзецца нацыя, народ і тыя людзі, якія аддалі служэнню Беларусі сваё жыццё, каб заўсёды памяталі наша маладое пакаленне пра гэта і ніколі не забываліся, адкуль яны родам. Я хачу ім падзякаваць. Падзякаваць за тое, што яны любяць сваю радзіму. Падзякаваць за тое, што яны змагаюцца за сваю радзіму, што абараняюць яе правы. І калі ёсць такая моладзь, гэта наша будучыня і надзея у нас ёсць, і вера у нас будзе. І калі ёсць такая моладзь, мы абавязкова будзем жыць у вольнай Беларусі, і заўсёды Беларусь будзе з намі жыць. Папярэднія пакаленні іх упала разам са сваім вершам «А хто там ідзе?» і іншыя розныя беларускія дзеячы і расстраляныя паэты, яны ўсе паклалі сваё жыццё на тое, на служэнне Беларусі. І сваім прыкладам, сваімі ідэаламі мы жывем, іхнімі ідэаламі мы жывем зараз. Наша пакаленне пераняла урок папярэдняга пакалення, а наша будучае пакаленне будзе жыць у нашых марах, аб светлай вольнай Беларусі. І менавіта ад іх залежыць тое, як будзе трываць сябе наша нацыя, і ці будзе яна захаваная, і ці будзе яна вялікай нашай марай на доўгія гады, як некалі гэтай так і здаралася. Але маладое пакаленне павінна ведаць, што за імі стаіць наша падтрымка, наша пакаленне. І не толькі за імі уся Беларусь.